Брыль Міраслаў, вучань 3 В класа маладзечанскай сярэдняй школы нумар 1 імя Янкі Купалы. Эдзі агняцвет, слова пра маці. Раней за ўсіх яна ўстае, пазней за ўсіх кладзецца. Яна жыве, яна пяе, і дзецям лепш пяецца. Ты рос, як цёплы каласок, пры месяцы і зорах. Пачуеш, мілая, сынок, хоць будзе і за 40. За словам маці ў свет пайшлі маленства, мара, мова. І мір, і мужнасць па зямлі, жыцця твайго аснова. Каб не тужыла па начах, ёй падрастай на ўцеху. Хай будзе ў матчыных вачах пабольш скрынак смеху. Ты не шкадуй ласкавых слоў для роднай, для адзінай. Адказвай маці на любоў, будь верным, добрым сынам.